Альжбета Кеда. Салодкая вадзічка. Апавяданне. Пацерка 5. Толькі праз паўгода дайшоў ушчунавы ліст з далёкага краю, з-пад Мурманска. Нямала нашых маладых людзей у тыя часы на поўнач трапіла, каб застацца назаўсёды. Праца была, жытло атрымоўвалі, дзяўчаты замуж за тамтэйшых хлопцаў выходзілі. Туды і з'ехала Анютка. Некалькі гадоў на радзіму не прыязджала, а неяк летам нечакана прыехала разам з новым мужам. Прыгожы хлопец. Праўда, да работы нашыя вясковыя не надта здатны, але нічога, каб толькі дачцэ добра было. Спрабавала маці загаварыць пра тое мінулае, каб хоць што уведаць. Ды Анютка, заўсёды добрая, паслухмяная, заўпарцілася, з такім болем прасіць пачала. Не кажыце мне, мама, пра тое не пытайце, прашу вас, не пытайце. Хай яно ўсё згіне, не трэба вам ведаць. У мяне муж, у нас будуць дзеці. У мяне сям'я. Вы ж хочаце, каб я была шчасліваю? З гэтым чалавекам я буду шчасліваю. Не было чаго казаць дачцэ, хоць і магла запярэчыць, што і тады была яна шчасліваю, што і тады пра сям'ю, дзяцей марыла. Гэтым разам усё ў Анюткі атрымалася. Удалым быў яе другі замуж. Штолета прыязджала з дзеткамі, 2 сыночкаў-пагодачкаў нарадзіла. А забіраць іх заўсёды муж прыязджаў. Радавалася Мікалаіха, гледзячы на шчасце донечкі. Любіла, як тая ўбярэцца хораша, капялюшык па-гарадскому апране, паліто прыгожае, толькі караткаватае. Але ж што зробіш? Мода. У Карэлічы паедзе. У Ліду надумала з дзяўчатамі Адамовічамі трапіць. Плашчы модныя, балоневыя сабе і мужу купіла, і кашулю нейлонавую яму. Грошы ёсць, усё ёсць у яе Анюткі. І маці, дачушка, дапамагае, нічога рабіць не развучылася. Прабіўшы ўсё, прысядзе часам на лаўцы і вялікі кубак